Шматвектарны Лукашенко, кажуць, у Расіі, закідаючы ў гульню з захадам праз выпуск палітвязняў. Узурпатар адказвае, называе гэта прымітыўным мысленнем, а выпускае, бо нібыта літасцевы. Толькі ягоную літасць мы бачым у новых масавых пасадках. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасон, на сёння выданні. Небяспечнае сяброўства далі дазвол на забудову Менску, а цяпер кіраўніцтва кампаніі забудоўніка за кратамі. Што пайшло не так? Затрыманне менеджераў мне асабіста бачыцца хутчэй як нейкі сігнал, уласніка. Шлях ад трактароў «Беларус» і «Белазаў» да сякераў і бацінак. Непрофильная продукция флагманов айчинной промысловости. Если постоянно производить такие непрофильные товары, то со временем произойдет размытие самого бренда. Американскими ракетами по России, паводле медыяў, ёсць дазвол. Заявы палітыкаў цьмяныя, калі информация подтвердится, як гэта паўплывае на ходу войны. После прихода Трампа к власти вообще будет стоять вопрос о том, будут ли какие-то поставки американского оружия, не будет их или так далее. А на пачатак прыглядаемся да забудовы Менску. Раздаваў зямлю і даваў дазвол асабіста Лукашенко, а цяпер менеджеры аднаго з найбуйнейшых забудоўнікаў Дана Астра за кратамі. Вялікая любоў і сяброўства да ўладальнікаў братоў Карычаў скончыліся, а гэта іх называлі гаманцамі тырана. І тут не проста гісторыя пра скаргі кліентаў, за ёй могуць стаяць і палітыка, і барацьба за актывы. Руслан Ігнатович. Арышты кіраўнікоў буйнога забудоўніка Дана Астра сталіся новую старонкай у стасунках бізнесу і ўладаў у Беларусі. Дырэктарка кампаніі Святлана Шчатко і ейны намеснік Павел Аўчароў паводле выдання Reform.News у СІЗА. Пасля правярання дзяржаўнага кантролю затрымалі і іншых топ-менеджераў кампаніі, якія працуюць на братоў Карычаў. Пахаладанне стасункаў з сербскімі партнёрамі пачалося летась. Тады Лукашенко публічна загадаў разабрацца з забудоўнікам, якому раней даваў зялёнае святло на буйныя інвестыцыйныя праекты ў сталіцы. Пошли жалобы на Дана Астра. Вы разберитесь, почему люди жалуются? Мы заставили их переделать то, что были какие-то. Пусть переделают все, ибо ответят так, как отвечают все в Беларуси. Пришли работать в Беларусь, пусть работают как надо, чтобы на них люди не обижались. Да. Надо внимательно посмотреть за этими строителями. У агентстве нерухомасці «Бірбай», якое ўваходзіць у будаўнічы холдинг, затрымання топ-менеджераў Дана Астра нашаму тэлеканалу не пацвердзілі, але і абвяргаць не сталі. Добрый день, Анастасия, слушаю вас. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, а у вас компания, она нормально сейчас работает в связи вот с задержанием Светланы Щетко и Павела Овчарова? Компания работает в штатном режиме. Вядома, што двух менеджераў Мілана Ракучевіча і Вібара Муліча адпусцілі на волю. Апошні нават сказаў, што пасля праверак дзяржкантролю у кампаніі, цытата, складанасцяў няма, але даваць падрабязнасці пра тое, з чым жа звязанае затрыманне, не стаў. Практычнае выкананне, дзе бываюць нейкія шэрагаватасці, і дзе некаторыя з іх могуць выклікаць незадаволенасць Александра Лукашэнкі, але гэтую незадаволенасць выказваць можа быць даручана акурат сілавікам. Пытанняў да кампаніі Дана Астра было і застаецца шмат, асабліва сярод тых, хто набываў іх нерухомасць. Людзі чакалі кватэраў высокага ўзроўню, але сутыкаліся з няякаснай забудовай. Бізнесовец Александр Кныровіч, які раней быў адным з пастаўнікоў будаўнічых матэрыялаў для братоў Карычаў, падзяліўся сваім бачаннем сітуацыі. Мы назіралі, як менеджмент заўсёды ставіўся да гэтых аб'ектаў, як да будаўніцтва на акупаванай тэрыторыі. Заўсёды былі мінімальныя патрабаванні па якасці, і ввогуле можна казаць, што іх не было, і заўсёды на першым плане была цана. Цана, як мага ніжэй, танней, і таму у выніку мы мелі вось такія нізкаякасныя забудовы. Паводле ж урбаніста Даніла Аленіуса пра тое, як адбывалася забудова комплексу Менск-Мір, добра ведалі ўлады ў Беларусі.
гэта непасрэдна дзяржаўнае лабіяванне, раён Мінск-Света патрапіў пад указ о так званым эксперыментальным будаўніцтве, які скасоўвае все нормы і правілы будаўніцтва бяспечных звычайных дамоў, якія ёсць в Беларусі. То бок там ГОСТы і СНІПы можуць не працаваць так, як гэта ў іншай Беларусі. У 2019 годзе ў праграме «Давайте разбирацца» на Белсаце нашыя калегі высветлілі, што сувязі сербскіх бізнесоўцаў з уладамі ў Беларусі забяспечвалі ім падатковыя льготы і бясплатную зямлю. З таго часу Дана Астра неаднаразова трапляла ў суды за няякасныя паслугі. Толькі ў 2023 годзе было зарэгістравана 47 судоў аб абароне правоў спажыўцоў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. А тым часам тэмпы будаўніцтва жытла ў Беларусі рэзка уніз. У кастрычніку мінус 48% у параўнанні з вераснем, хаця чыста ў лічбах адносна 10 мінулых месяцаў будаўнічая галіна ўсё роўна паказвае невялікі рост – 0,2%. Агулам у Беларусі за 10 месяцаў сёлета пабудавалі блізу 3 мільёнаў квадратных метраў жытла. Амаль усе рэгіёны ў плюсе ў параўнанні з леташнімі паказнікамі. Выключэнне Менск і Берасцейская вобласць. Самае вялікае падзенне ў сталіцы. Там пабудавалі на 27% квадратных метраў менш. На Берасцейшчыне недабор склаў 2,7%. Александр Лукашенко хваліцца Беларуссю турыстычнаю, а дзяржаўныя статысты называюць лічбу. Нібыта 1 мільён 4 тысячы 200 турыстаў з еўрапейскіх краінаў з пачатку дзеяння бязвізавага рэжыму вясною 2022 года. Лічба ўзятая са столі і нерэальная. Чаму? Я спадарства спраўдзіў. У дапратэставым 2019 годзе, калі яшчэ было авіязлучэнне з еўразвязам, колькасць была удвая, а то і ўтрая меншая. І раптам такі бум. Тады, як Міністэрства замежных справаў еўрапейскіх краінаў раяць сваім грамадзянам увогуле адмовіцца ад наведвання Беларусі, пра гульню ў турыстычныя лічбы і лукашэнкаўскую гасціну Аліна Скарбунова. Александр Лукашенко павіншаваў латышоў з Днём незалежнасці. 106 гадоў таму, 18 лістапада, была абвешчаная Латвійская рэспубліка. Ва ўрачыстым пасланні Лукашенко падкрэсліў, што Беларусь адкрытая для жыхароў Латвіі і запрасіў іх у госці. У нас отношения сейчас не самые лучшие, не такие, которые должны быть, как у соседей, потому что Латвия, как и многие другие европейские государства, считают Беларусь частью агрессии против Украины. То, что господин Лукашенко поздравил, это такая форма приличия, но так, по большому счету, принято. Даже если он это бы не сделал, он бы показал бы еще более свою враждебность. Паводле памежнага камітэту Беларусі, латышы на другім месцы ў наведванні нашай краіны паводле бязвізу. Ад яго пачатку з 19 красавіка 2022 года у Беларусь прыбылі амаль 315 тысяч жыхароў Латвіі. Часцей у Беларусь ездзяць толькі літоўцы, амаль 577 тысяч наведванняў. А вось палякі толькі на трэцім месцы. Прынамсі, калі верыць афіцыйнай статыстыцы, яны здзейснілі больш як 100 тысяч візітаў у нашу краіну. Я думаю, что такая цифра она слишком завышена, потому что 315 тысяч, вы сказали? Извиняйте, это 5-я часть Латвии. Это несерьезно. Скорее всего, там есть те люди, которые живут рядом, которые посещают чуть ли не каждое утро. Может быть, все еще есть какие-то люди, которые посещают, там, не знаю, закупаться бензином. Хотя не верю, что это большая масса сейчас. Ад восені 22 года Міністэрствы замежных справаў Літвы, Латвіі і Польшчы пачалі заклікаць грамадзянаў сваіх краінаў устрымацца ад наведвання Беларусі. Падставою для такіх папярэджанняў стала небяспека для замежнікаў, якую нясе рэжым Лукашэнкі. І все тут звылі, вот он безвізавы рэжым установил, чтобы наших людей арестовывать. Аднак замежнікі і сапраўды трапляюць у Беларусі за краты. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе прынамсі аб 25 грамадзянах іншых краінаў, якіх цяпер утрымліваюць у няволі з палітычных матываў. У тым ліку 2 грамадзяніны Латвіі, 2 грамадзяніны Літвы і 4 Польшчы. Прыязджае такі чалавек, і адносна яго праводзіцца жорсткая вербовка.
Вы приехали со шпионским заданием в Беларусь, мы это ведаем. Коли ласка, подписывайте погоднение об супрацоўніцтве з нами. Это не тысячи, не десятки тысяч, но это сюжеты истные, и перед этими людьми, что называется, открывается пекло. Пакуль еўрапейскія краіны не раяць сваім грамадзянам ехаць у Беларусь, закрываюць пункты пераходу, беларуская прапаганда дэманструе, як еўрапейцам падабаецца нашая краіна. Me gusta Bielorrusia porque es un país tranquilo, silencioso. Кто бы чего не рассказывал про эту страну и про Лукашенко, это все ложь. У роліках замежнікі хваляць беларускую чысціню, парадак, багаты асартымент у крамах. На думку Юрыя Драгахруста, прапаганда публікуе іх з той жа мэтай, з якой Лукашенко увёў бязвіз. Урады кепскія, яны як бы там пад дудку Пентагона скачуць, ці ЦРУ, ці словом Вашингтон. Вот. А вот простые люди приехали, и все, им все подобается. Бачите, якая хорошая Беларусь. Ну, это такая ускосная пропаганда. Агулам, як паведамляе памежны камітэт, паводле бязвізу Беларусь наведала больш за 1 мільён турыстаў з еўрапейскіх краінаў. Вандроўнік-блогер Яўген Гуцалаў не верыць у гэтую лічбу. Моладзь дакладна не едзе ў Беларусь, таму што вельмі багата інфармацыі. Яны перад тым, як адправіцца ў падарожжа, вывучаюць інфармацыю пра краіну. Беларусь, я лічу, што не вельмі бяспечная. Можна проста патрапіць у закладнікі і ўсё. Бязвіз у Беларусь для грамадзянаў еўрапейскіх краінаў Лукашенко працягнуў да канца года. Аліна Скрабунова, Белсат. Застаемся на мяжы. Увага для тых, хто перасякае яе на аўтамабілі. Мясцовы збор за гэта зробяць платным на пастаяннай аснове, кажа першы намеснік міністра фінансаў Дмітрый Кійко. Мясцовы збор на перасячэнне мяжы ўвялі ўвесну 2021 года. Меркавалася, што сабраныя грошы пойдуць на папярэджанне і барацьбу з ковіднай інфекцыяй. Зрэшты, эпідэмія каронавіруса мінула, а збор застаўся. Першапачаткова ён дзеяў да 1 студзеня 2023 года. Аднак мясцовыя ўлады падоўжылі яго тэрмін дзеяння на 2 гады. З 1 студзеня 2025 года збор зробяць бестэрміновым. Глядзець, чытаць, быць у курсе. Усё гэта разам з Белсатам. І гэта яшчэ прасцей. Наводзім камеры вашых смартфонаў на QR-код на экране, ды трапляем на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і будзьце разам. Умова мусіць быць бяспечна для вас. А яшчэ чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Будзьм разам, але у бяспецы. А мы працягваем і прапаную пераабуцца ў Белаз ды пачаставацца мазам. Гучыць дзіўна, але гэта ўжо беларуская рэчаіснасць. Прамысловыя гіганты ў нашай краіне выпускаюць нетыповую для сябе прадукцыю, але пад уласным брэндам. Ідэя не новая, ды распаўсюджаная на захадзе. А што ж да Беларусі? Ці не імкнуцца айчынныя прадпрыемствы папросту выправіць хібы з продажамі асноўнай прадукцыі? Ірына Юр'ева. Для ўсіх, хто любіць моц, надзейнасць і брутальны стыль. Гэтак прадпрыемства «Белаз» анансавала выпуск не новых самазвалаў, а новага брэндаванага адзення або мерчу. Напярэдадні ж новага года абяцаюць адкрыць першую фірмовую краму. На пачатку лістапада «Белаз» прэзентаваў боты, вельмі падобныя да замежных «Тымберлендаў» і «Катэрпіллера». Навінку ад жодзінскага прадпрыемства пачалі прасоўваць дзяржаўныя медыа і блогеры. Нос вроде не металлический, но довольно-таки жесткий. Усиленный нос. Сказали, что носок не металлический, он твердый. Першапачаткова набыць пару айчыннага абутку можна было прыкладна за 120 рублёў. На хвалі ажыятажу у фірмовай інтэрнэт-краме брэндаванай прадукцыі «Белаз» навінку цяпер немагчыма купіць. А на іншай платформе сувенірных тавараў прадпрыемства боты прапаноўваюць ужо за 230 рублёў. Аднак не ўсе патэнцыйныя пакупнікі ў каментарах у сеціве ацанілі якасць абутку ад «Белазу». А як «Белаз» вырабляе гэты абутак? Купіў ці пабудаваў абутковую фабрыку, ці як звычайна знайшлі ў Кітаі, папрасілі замяніць лога, і вось ужо «Белаз» выпускае брэндаваны абутак. Гума, відаць, што ненадоўга.
Кажуць, за гэтым усім ціха назіраюць кітайцы і хіхікаюць, калі чуюць, што зроблена ў Беларусі. Гэта прадукцыя, якая была распрацавана не каб яе насіць кожны дзень, а каб папулярызаваць бренд. І з гэтай мэтаю боты справляюцца проста суперскі, усе пра іх напісалі. А вось да якасці, да, могуць быць пытанні. Бачна, што гэта не вытворчасць беларуская, гэта закупка, хутчэй за ўсё, гэта кітайская закупка. Закплівыя каментары пра навінку беларускага аўтагіганта пад рэпрэсіі трапілі некалькі працаўнікоў самога прадпрыемства. Пра затрыманне на Белазе днямі паведаміў праваабарончы цэнтр «Вясна». Дзяржава не разумее жартаў, а яшчэ гэта сведчыць пра тое, што дзяржава ў нас вельмі крыўдлівая. Гэта, ў прынцыпе, пасля 2020 году не навіна. Крыўдлівая ўлада, помслівая ўлада. Улада гатовая выкарчаваць нейкае іншадумства. Што ж да вырабу няпрофільнай прадукцыі, то БелАЗ у гэтым не адзіны. Менскі трактарны завод таксама анансаваў вытворчасць неўласцівага тавару – рапсавага алею. Але гэта толькі чарговая пазіцыя ў шэрагу брэндаванай прадукцыі прадпрыемства. На пачатку лістапада свет пабачылі мармеладкі ад МТЗ. Да таго ж завод з падачы Лукашэнкі наладзіў выраб сякераў. Поручил давно сделать МТЗ. Один вариант сделано, негодный. Был хуже, чем импортный, поэтому мы сделали новый. Не адстае і Менскі аўтамабільны завод. Сёлета пад брэндам прадпрыемства ў Беларусі пачалі выпускаць некалькі гатункаў каўбасы і марозіва. Говорить о том, что это как-то может быть связано с объемом продаж, нет. Это дополнительный доход в любом случае выгоден. Это, пассивные деньги для предприятия, да? Доход от того, что марка раскручена, и ее можно как-то монетизировать. Больш выгады ад супрацы з машынабудаўнічымі прадпрыемствамі маюць непасрэдныя вытворцы такой брэндаванай прадукцыі, адзначыў эканаміст. Напрыклад, барысаўскі мясакамбінат, які вырабляе мазаўскія каўбасы, або бабушкіна крынка, дзе вырабляюць глазураваныя сыркі з лагатыпам МТЗ. Толькі ці жыццяздольная такая калабарацыя? Это все направлено на временную рекламную акцию, на какую-то раскрутку, на пиар, для того, чтобы бренд звучал, он каким-то образом увеличивалась его ценность. В долгосрочной перспективе, с точки зрения маркетинга, это использовать в принципе нельзя, потому что тем самым произойдет размытие бренда. Выраб неўласцівай брэндаванай прадукцыі беларускімі прадпрыемствамі з'ява не новая. У 2015 годзе гомельскі домабудаўнічы камбінат выпусціў асадку з бетону, а праз год Белшына супольна з беларускім дызайнерам Паўлам Панаскіным прэзентавала калекцыю гумовых ботаў. Аднак цяпер знайсці падобную прадукцыю ў айчынных крамах немагчыма. Ірына Юрова, Белсат. Змяняем тэму. Мікалай Аўтуховіч даслаў ліст з турмы. Радыё Свабода са спасылкай на свае крыніцы піша, што стан здароўя палітычнага вязня выклікае моцны непакой. Толькі уявіце, 21 дзень ён правёў у штрафным ізалятары без ацяплення. Вязню не аказваюць медычнай дапамогі, забралі танометр, нягледзячы на неабходнасць кантраляваць ціск. У дадатак у яго моцна апухлі ногі. Мікалай Аўтуховіч заявіў, цытата, што калі з ім нешта здарыцца, дык гэта было зроблена спецыяльна. Мікалай Аўтуховіч, прадпрымальнік і грамадзянскі актывіст, асуджаны на 25 гадоў пазбаўлення волі ва ўмовах строгага рэжыму. Яго трымаюць у гарадзенскай турме. А цяпер блогеры як зброя лукашэнкаўскай прапаганды. Яны на акцыях ды флэшмобах падтрымання ўзурпатара. А гэта іх слухае, глядзіць, ім давярае. Моладзь, зоркі інтэрнэту вельмі патрэбныя і выкарыстоўваюцца ў выбарчай гульні. Асабліва, калі за некаторымі ідуць мільёны падпісантаў. Андрэй Сольжыц. Педагогі, сілавікі, спартоўцы ды іншыя бюджэтнікі паўдзельнічалі ў прапагандысцкім перформансе ў падтрымку рэжыму. Цяпер да выбарчай кампаніі таксама нібыта добраахвотна далучыліся папулярныя сярод моладзі блогеры. Гэтак тыктокеры Дзім Дзімыч і Анжеліша ўзялі ўдзел у запісе агітацыйнай песні «Надо». Тая ж Анжеліша і Улька Пулька ездзяць па краіне з марафонам адзінства, а пасля чаго нават хваляцца фірмовым мерчам. Вот такая кепочка. У меня в прошлый раз была зелененькая, сейчас красненькая. Вышэйзгаданая тройка мае агулам каля 6 мільёнаў
падпісантаў у тыктоку. Што ж магло падштурхнуць папулярных сярод моладзі блогераў узяць удзел у ідэалагічных мерапрыемствах? Они в основном получают доходы не от монетизации. Они зарабатывают на рекламодателях. И эти рекламодатели работают как раз-таки в Беларуси. И в случае, если они откажутся сотрудничать с властями, то эти краники будут перекрыты одним щелчком пальцев, и они останутся без дохода. Раней праз абвінавачанні ў прапагандзе ЛГБТ адыёзнай праўладнай актывісткі Бондаравай блогер Дим Димыч вымушаны быў пайсці на пакаяльны эфір да Азаронка. Пад зачыстку няправільных медыаперсонаў траплялі і іншыя блогеры. Я не представляю, как переживают родственники тех, кто задержан, это на Крестина, Жодина и так далее. Заўважаны на пратэстах 2020-го Улад Кабякоў з 7,5 мільёнамі падпісантаў у тыктоку засвяціўся ў эфіры прапагандыста Маркова, а потым хадзіў на арганізаваны ўладамі форум блогераў, дзе распавёў пра ролю інфлюэнсераў. Объединить молодежь при помощи сил блогеров в рамках выборов 2025 года. Для ўнармавання блогераў дзяржава выкарыстоўвае увесь магчымы свой ресурс. Мы видели, как прессовали блогеров по налоговым статьям, когда они не хотели сотрудничать с режимом. То же самое было с популярными певцами. Это стандартная схема, причем она российская. И это рука российских спецслужб, которые помогают Лукашенко сейчас создать то, что мы видим и наблюдаем. Сила, страх, запугивание. Стандартные методы для Лукашенко. Аднак ці дасягаюць улады сваёй мэты прасунуць дзяржаўную ідэалогію сярод маладзёнаў, ангажуючы пад гэта блогераў? Гэта даволі эфектыўны сродак камунікацыі з моладдзю. І такая тактыка, якую яны выкарыстоўваюць, а яны выкарыстоўваюць менавіта гумар, такі лёгкі забаўляльны контент, нейкія музычныя там тренды. Яны робяць свае аўтарытарныя ідэі больш прывабнымі, больш дасяжнымі для не толькі для моладзі, а нават для ўсяго насельніцтва. Але пры гэтым у рэжыму ёсць свае падручныя моладзевыя арганізацыі, такія як БРСМ і рэанімаваны з савецкага часу піянерскі рух. Толькі, падобна на сучасныя тренды, яны адказаць няздатныя. Яна не адказвае на запыты моладзі, яна не адказвае на пытанні моладзі, яна не прадстаўляе моладзь таксама. А каб ствараць гэты удзел моладзі менавіта ў палітычных структурах, у арганізацыях, у грамадскім жыцці, патрэбна, каб гэта была ініцыятыва, якая прапанавана і створана моладдзю за бок знізу ўверх, а не зверху ўніз. Як і не гатовыя сталыя праўладныя арганізацыі прымаць у свае шэрагі сучасных куміраў моладзі. Напярэдадні Дим Димыч і Улька Пулька намагаліся ўступіць у партыю Белая Русь. Аднак ім адмовілі. Сказалі, што дзейнасць блогераў супярэчыць статуту і праграме партыі. Андрей Сульжыц, Белсат. А у нас замежжа тэрарызавання Украіны Расіяй не спыняецца. Прынамсі 10 загінулых сярод мірнага насельніцтва. У іх ліку 3 дзяцей. Чарговыя удары гэтым разам пацярпела Адэса. Паводле збройных сілаў Украіны супрацьпаветраная абарона збіла ракету, выпушчаную з комплексу «Іскандер-М». Аднак яе абломкі ўпалі проста ў цэнтры гораду. Пачаўся пажар. Окна повыносили для начала. Еще что было в квартире, тоже вот такой вот. Мы сидели, читаем баллистика, 2 стены, и тут мощный взрыв такой мощности, потому что мы чувствовали несколько таких. Вот. Но это был настолько страшно мощный. Вы видите, посмотрите, стены и повылетали окна, и вот. Якраз праязджаў міма гэтага месца і бачу, што быў прылёт у сярэдзіну двара. Пайшоў паглядзець і жахнуўся. Быў прылёт проста каля 5павярхоўкі. Там ужо некалі быў прылёт, побач 9павярховы дом. Усе вокны выбітыя, гараць каля 15 машынаў і пацярпелі людзі. А напярэдадні позна ўвечары Расія атакавала Сумы. У выніку загінулі як найменей 11 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей, 9гадовы хлопчык і дзяўчынка 14 гадоў. Больш за 80 параненых. Удар балістычнай ракеты прыйшоўся на двор сярод шматпавярховых дамоў. Параненым надаюць дапамогу ў шпіталях гораду. Больш за 400 жыхароў часова размешчаныя ў школах і дзіцячых садках. Жена уже спать легла, а я только телевизор. Только накрылся, как бахнуло, окна все повылетали. Я одеялом сел накрыться, на меня рамы полетели, стекла полетели. В спальню к ней забежал, она поднялась тоже, на ней рама лежит. Двойные двери выбила даже.
Дапамагалі параненым, выносілі. Там адзін мужчына быў вельмі ў цяжкім стане. Параненыя тыя, у каго вокны на двор выходзілі. У мяне на руках жанчына памерла толькі што. 200-х шмат. Падавала прыкметы жыцця, узламвалі дзверы ў кватэры, але не ўратавалі. Узламалі дзверы, а яна паўзла да дзвярэй і сплыла крывёю. У ноч на нядзелю Расія здзейсніла камбінаваную атаку па аб'ектах крытычнай інфраструктуры ўкраіны. Агулам расейцы выкарысталі блізу 120 ракетаў і 90 беспілотнікаў. Паводле кіраўніка Міністэрства замежных справаў Украіны Андрэя Сібігі, атака сталася адною з найбуйнейшых з пачатку вайны. Удары асудзіла абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская і заклікала даць Кіеву усе неабходныя сродкі для перамогі над ворагам. А Злучаныя Штаты робяць, уласна, неспадзяванку Маскве. Украіна можа біць амерыканскімі ракетамі атакам з углыб Расіі, інфармуюць медыі. Белы дом не каментуе. Расейцы гавораць пра якасна новы віток напружанасці. Уладзімір Зеленскі прапанаваў верыць не словам, а сваім ракетам. Што вядома на гэты момант, Антон Бяздольны. Злучаныя Штаты дазволілі збройным сілам Украіны біць ракетамі атакам па тэрыторыі Расіі. Пра гэта са спасылкамі на ўласныя крыніцы паведамілі Нью-Йорк Таймс, Ройтерс і шэрагі іншых заходніх медыяў. Белы дом афіцыйна каментаваць інфармацыю адмовіўся. Уладзімір Зеленскі ў вечаровым звароце навіну закрануў, аднак не дадаў канкрэтыкі. План посилення України – це план перемоги. План узмацнення України – гэта план перамогі, які я прадставіў партнёрам. Адным з галоўных пунктаў ёсць дальнабойнасць арміі. Сёння шматлікія медыа гавораць, што такі дазвол мы атрымалі, але ўдары робяць не словамі. Ракеты самі за сябе скажуць. Абавязкова. Яшчэ ў весну ЗША перадалі ўкраіне першую партыю ракетаў атакам з 300-кіламетровай дальнасцю палётаў. Аднак біць імі дазволілі толькі па акупаваных расейцамі ўкраінскіх тэрыторыях. Паводле крыніцы Ройтерс, Джо Байден згадзіўся адмяніць гэтыя абмежаванні пасля ўключэння ў вайну Паўночнай Карэі. У выходнае агенцтва Bloomberg паведаміла, што ў КНДР плануюць павялічыць колькасць сваіх вайскоўцаў на расійска-украінскай вайне з 10 до 100 тысячаў. Там, очевидно, речь идет о более глубоком военном сотрудничестве, о предоставлении для Северной Кореи военных технологий. Усиление этого сотрудничества для Соединенных Штатов это очень рискованно, потому что Северная Корея находится рядом с Южной Кореей, в Южной Корее находятся американские войска. Южная Корея является важным партнером США, то есть если какая-то война начнется на Корейском полуострове, то для США будет очень и очень плохо. Абраны прэзідэнт ЗША Дональд Трамп пакуль рашэнне Байдена не каментаваў. У той жа час яго сын і дарадца Дональд Трамп малодшы абвінаваціў амерыканскі вайскова-прамысловы комплекс у жаданні развязаць трэцюю сусветную вайну да таго, як ягоны бацька уступіць на пасаду. Падчас выбарчай кампаніі кандыдат ад рэспубліканцаў анансаваў магчымае скарачэнне дапамогі Украине и обещал примусить баки конфликту до мирных перемовов. Он может делать все, что угодно. Он может вообще, например, в целом не давать Украине каких-либо ракет и какого-то оружия, и у Украины просто эти ракеты закончатся, и никакого отменения подобного решения не понадобится. Выходное французское выдание «Ле Фигаро» написало, что Франция и Великая Британия таксама дали дазвол выкарыстоўваць уласныя дальнабойныя ракеты «Скальп», «Шторм Шэдоу» для удараў по России. Позднее информацию газета выдалила. Гэтыя дзяржавы раней неаднаразова выказывали готовность до такого кроку, аднак праз наяўнасць у французскіх і британских ракетах американских компонентов на их выкарыстанне потребуется сгода США. Сама по себе эта дискуссия, она бессмысленна по одной простой причине. Все оружие, которое получает Украина в качестве помощи, автоматически становится украинским, как только пересекает украинскую границу. И поэтому в этом плане те удары, которые наносятся, это удары, которые Украина совершает в соответствии с 51 статьей Устава Организации Объединенных Наций, где записано право на самооборону. Атакамс и Шторм Шэдоу Скальп балістычныя дальнабойныя ракеты. У залежнасці ад мадыфікацыі яны могуць пераадольваць да 300 і 560 кіламетраў адпаведна. У гэтым выпадку ў зону дасяжнасці трапляе значная частка заходняй тэрыторыі Расіі, у тым ліку Масква, Беларусь жа цалкам у зоне паражэння. Пакуль цэлі ракетаў абмежаваныя падкантрольнай ЗСУ часткай у Курскай вобласці і пазіцыямі паўночнакарэйскіх вайскоўцаў.
дае більше можливостей. Гэта дае больш магчымасцяў кантраляваць гэты кангламерат і глядзець у будучыню наконт таго, што гэта першы крок у бок дазволу біць па лагістычных цэнтрах у глыбіні Расіі, туды, куды ЗСУ можа дацягнуцца. У верасні Пуцін анансаваў змену ядравай дактрыны Расіі. Паводле дакументу, для пачатку ядравай вайны дастаткова удару Украіны амерыканскімі ракетамі па расійскай тэрыторыі. Антон Бяздольны, Белсат. А тым часам яшчэ адзін план міру. Замарожвання вайны на цяперашняй лініі баявога судакранання, стварэнне дэмілітарызаванай зоны ва ўсходнім Донбасе з прысутнасцю міжнародных сілаў бяспекі, адкладанне ўступлення Украіны ў НАТО, прынамсі, на 10 гадоў. Усё гэта дэталі мірнага плану прэзідэнта Турцыі Реджепа Эрдагана, які апублікавала выданне Bloomberg. Гэты план турэцкі лідар мусіць прадставіць на саміце краінаў Вялікай двадцаткі, што распачынаецца ў Бразіліі. Прэс-сакратар Крамля Дмітрый Пяскоў са спасылкай на Пуціна ўжо заявіў, што, цытата, «Варыянт замарожвання па лініі ваеннага канфлікту апрыёры непрымальны для расійскага боку». З Бразіліі ў Беларусі ўжо праз момант Віталь Бабін з журналістам і галоўным рэдактарам Паўлам Еўрарадыё Паўлам Свердловым у Белсадзум абмяркуюць падарункі для Лукашэнкі, якія ён прывёз з гэтак званага дажынкаўскага туру. Як кажуць, на ўдачу. Ёсць нават коні. Я ж дзякую, што былі з намі. Сергей Пацасонны. Добрага вечара. Да сустрэчы.